Што такое сацыял-дэмакратыя? Сацыял-дэмакратыя – гэта палітычная ідэалогія, у аснове якой ляжаць эканамічная і палітычная дэмакратыя, а таксама прынцыпы грамадзянскай роўнасці, сацыяльнай справядлівасці, павагі да правоў чалавека і грамадска-палітычных свабод грамадзян. Заснавальнікам сацыял-дэмакратыі з'яўляецца нямецкі філосаф Фердынанд Лассаль. У сваёй працы сацыял-дэмакраты абапіраюцца на палітычнае прадстаўніцтва інтарэсаў людзей наёмнай працы, якія традыцыйна складаюць сярэдні клас у дэмакратычных краінах. У Беларусі першая сацыял-дэмакратычная партыя «Беларуская сацыялістычная грамада» паўстала ў 1903 годзе. Яе заснавальнікі – браты Антон і Іван Луцкевічы, а таксама Вацлаў Іваноўскі. Змагаючыся за сацыяльнае вызваленне людзей працы, БСГ адначасова была культура і нацыятворчай арганізацыяй. Яна выступала за самавызначэнне Беларусі. Цяпер ужо агульна прынята, што без Беларускай народнай рэспублікі не было б Беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі, а без БССР – Рэспублікі Беларусь. Абвяшчэнне БНР 19 сакавіка 1918 года і яе незалежнасці 25 сакавіка з'яўляецца заслугай БСГ. Былыя сябры БСГ спрычыніліся і да стварэння БССР. Вынікі барацьбы сусветнай сацыял-дэмакратыі за палітычную, эканамічную, сацыяльную і культурную дэмакратыю у пэўнай меры зафіксаваны ва ўсеагульнай дэкларацыі правоў чалавека, у міжнародных пактах аб грамадзянскіх і палітычных, эканамічных, сацыяльных і культурных правах чалавека і ў іншых актах, у тым ліку у пастановах міжнароднай арганізацыі працы. Усе 160 год свайго існавання сацыял-дэмакратыя змагалася і змагаецца за тое, каб агульна прызнанымі сталі такія нормы, як права на працу, 8-гадзінны працоўны дзень, дастойныя умовы працы, дастойны заробак, які дазваляе работніку на належным узроўні утрымліваць сябе і сваю сям'ю, справядлівае і дастойнае пенсійнае забеспячэнне і дапамогі ў сувязі з беспрацоўем па ўзросту, хваробе і інваліднасці, прагрэсіўная сістэма падаткаабкладання, гендэрная роўнасць мужчын і жанчын, павага да правоў меншасцяў, права на жыллё, бясплатная і агульнадаступная медыцына, бясплатная і якасная адукацыя. У глобальным свеце сацыял-дэмакраты выступаюць за дыялог у вырашэнні любых пытанняў, за эканамічную устойлівасць, супрадзеянне аўтарытарызму і папулізму, садзеянне глобальнай бяспецы, за барацьбу з кліматычнымі змяненнямі, за актыўную прамысловую і інавацыйную палітыку, за ўмацаванне дэмакратыі і вяршэнства закона, які шануе правы і свабоды чалавека. Сучасная беларуская сацыял-дэмакратыя, як і пры камуністычным рэжыме, апынулася выціснутай з палітычнага жыцця краіны. Папулісцкі рэжым Аляксандра Лукашэнкі, які выкарыстоўвае сацыяльную рыторыку, у 2023 годзе ліквідаваў усе дэмакратычныя палітычныя партыі, у тым ліку і беларускую сацыял-дэмакратычную партыю «Грамада», якая легальна працавала з 1991 года. Ліквідацыя партыі не прывяла да знікнення ідэалаў сацыял-дэмакратыі, яе ідэалогіі. Можна забараніць партыю, але нельга забараніць ідэі. Забараніць чалавеку быць сацыял-дэмакратам паводле сваіх перакананняў проста немагчыма. Сацыял-дэмакраты былі, ёсць і будуць. Наша галоўная мэта – зрабіць Беларусь свабоднай і дэмакратычнай краінай, пра што марылі яе айцы-заснавальнікі і ў 1903 годзе і 25 сакавіка 1918 года, абвяшчаючы незалежнасць Беларускай народнай рэспублікі.